на беларускай загавораць нават вакзальныя прастытуткі. Вось гэта тое, з чаго я пачынаю дзень. Боже ж ты мой, на халеру я жыву ў гэтым свеце. Нам было б бліжэй быць кантрабандыстамі і вазіць сігареты ў Польшу. Спалілася, блін. Чамусьці дзецям дазволілі браць улетку дэтэктывы Дар'і Данцовай. О, я сёння маладзец, я прачытала, канешне. Усіх вітаем, шаноўнае гаспадарства. З вами, як заўсёды, фам-фаталь беларускага падкастынгу Дар'я Гардзейчык. Ой, і проста цёця Іра, которая тут побач пасядзіць з Дашай, Ірына Новік. Пакуль спадарыня Ірына цешыць мой нарцысізм, я можу сказаць, што я сёння ў беларускай нацыянальнай вопратцы па невядомай мне прычыне, проста мне так захацелася. Спадарыня Ірына ў нейкім строі слава Ўкраіне. Я буду сонейкам такім, я буду вас грэць, і вам будзе цёпленька на мяне пазіраць. Так, ну у вас жа гэта блакітныя жоўтыя такія вайбы. Так атрымалася, бывае і такое ў жыцці. Так склалася гістарычна. А сёння мы з вами будзем размаўляць пра кніжкі спадарыня Ірына, пра літаратуру і пра тое, ці чытаюць сучасныя дзеці, ці яны не чытаюць, і як так выйшла, што ваша пакаленне ўсё прачытала тых трох мушкецёраў, а ў мяне не ўсе. Далёка. Ну, ведаеш, Даша, я табе скажу на самым пачатку, што тое, што ты думаеш пра маё пакаленне, не заўсёды праўда. І ты счытываеш не толькі тое, што адбылося насамрэч, але часта хапляеш з інфармацыйнай прасторы пэўныя стэрэатыпы пра маё пакаленне. І вось гэты стэрэатып я проста бачу так, як ты яго ўхапіла, гэта было нешта кшталту Светскі Саюз самая читающая страна в мире. І вось усе гэтым цешыліся, хаця гэта насамрэч, ну, не мае такіх падставаў, каб так сцвярджаць. Гэта прыкладна як вот это з разгляду дагонім і перегонім, камунізм за там до 80-го года, пяцілетку за 3 гады і гэтак далей. Вось, і все вот гэтыя вот штукі, гэта прапаганда, мы сёння называем, не хаваючы нічога, і падстава асобых няма так казаць. Але што тычыцца мяне асабіста, ну я, конечно ж, сонейка, я ж, конечно, зорка, і я была дзіцёнкам, который з кніжкамі просто дняваў, начаваў, у мяне кніжка заўсёды была ў руках. Я яшчэ чула, што гэты стэрэатып пра найбольш чытаючую нацыю узяўся з таго, што ў Савецкім Саюзе куплялі кніжкі мяшкамі, хто мог сабе гэта дазволіць. І яны проста стаялі, як бы, як упрыгожванне інтэр'еру. І паколькі гэтых кніжак была нейкая шалёная колькасць, іх не было калі чытаць, я ўжо годзе ў 2014 магла зняць з палічкі ў бабулі нейкую кніжку і зразумець, што яна да гэтага ні разу не адкрывалася, што яна абсалютна новая, яна хрусціць, хаця яна там 78-го года выдання. Гэта ў мяне зборнік Курта Вонегута. Новы абсалютна, 80 там нейкага года выдання з'явіўся. Ну вось я добра памятаю 70-е, 80-е, то там у маім асяроддзі, у маёй сям'і насамрэч кніжкі былі такой вялікай каштоўнасцю. І я ніколі не бачыла, каб моя мама была без кніжкі дома. То бок реально, на кухні там пакуль нешта гатуецца, у яе кніжка ў руках, яна там пазірае яе. Да урокаў рыхтуецца, гэта безумоўна кніжкі. У школу ідзе, у яе заўсёды да кожнай тэмы ўрока 2-3 кніжкі, яна бярэ з сабой дзецям паказаць, альбо даць там некаму пазычыць, пачытаць. То бок у нас было так. І мне мама нават расказвала, што калі я была яшчэ малая і чытаць не умела, то вось мама сядзіць на канапе з кніжкаю, чытае вечарам, я сажуся побач, кладу сабе на калені кніжку, і вось мама кажа, вось пакуль я не перагарну старонку, ты глядзіш у гэты разварот і не перагортваеш. Я ўжо, кажа, думаю часам, ну, пасіжу-ка я яшчэ, пачакаю. Нормально, все, как это истинные арыйцы. Сядзіць дзіця, тырыцца ў літары і спакойна сабе у медитацыі нешта там выдумляе, што было. Мама перагарнула, я перагарнула, і мы гэтых з ёй чыталі, калі я была зусім малая. Ну а потым так, кніжкі проста частка жыцця. Я таксама імітавала чытанне такім чынам. У мяне таксама нават ёсць недзе у бацькоў запісанае відэа, дзе мне гады 2, напэўна, і я гартаю нейкую кніжку і штосьці там сама сабе расказваю, то бок і там калі прыслухоўвацца, то там нават ёсць пэўны сюжэт пра нейкага там ці то прынцэс-прынцэсы, ці то што, прынцэса-вядзьмарка, там штосьці такое адбываецца. Хаця кніжка гэта, мне падаецца, нейкія рэцэпты рускай кухні насамрэч былі. Ну вось у мяне так фантазія спрацавала. І яшчэ ёсць вельмі файненькія ўсякія фотаздымкі, дзе мы з татам, тата чытае нейкую энцыклапедыю па нумізматыцы Беларусі, я сяджу абкладзеная таксама усякімі кніжкамі па архітэктуры Беларусі, нейкія гэтыя, ну памятаеце, гэтыя энцыклапедыі былі, да халеры выдавалася. Так.
Так, у 90-е, на пачатку нулявых, там «Дзікае паляванне караля Стаха» з ілюстрацыямі Кашкурэвіча, гэта ж ўсё бамбічна проста, я там таксама сяджу нейкую кніжку гартаю. Так зарадзіўся мой інтарэс да беларушчыны, а абсалютна не ад таго, што калі я яшчэ не размаўляла, мне бацька на памяць чытаў «Новую зямлю». Ну, бачиш, значить, і візуал просто, і всяго-то. Вось. То бок вакол мяне кніжкі, канешне, былі ў дзяцінстве, але нашмат больш было тэлебачання, мне падаецца, таму што таксама заўсёды тэлевізар фонам ён працаваў. Я ўжо расла ў той час, калі было гэтае якаснае лічбавае тэлебачанне, і яшчэ ў нас была спутніковая антэна, у нас там Еўраньюз быў. Нічого себе, крутатень какая. Ну, канешне. Ну, увогуле, у Бераставіцы гэта не складана можна было, і калі ў цябе проста гэтая антэна і стары савецкі тэлевізар, можна было польскія каналы глядзець. То бок, ну, і заўсёды фонам штосьці такое ішло. І вось тэлевізара было нашмат болей, чым кніжак. І што вы думаеце? Тэлевізар памёр, а кніжкі жывыя. Ну, так, так. Ведаеш, у маім дзяцінстве таксама быў тэлевізор, хаця, конечно, не лічбавы, а там яшчэ лямпавы, напэўна. Вось. І кіно, экранізацыі мастацкіх твораў адыгрывалі вельмі вялікую ролю. Зараз вось дзеці чытаюць скароты ў інтэрнэце, а мае аднакласнікі, многія, ну, проста тую самую «Вайну і мір» глядзелі па тэлевізору, а не чыталі двухтомнік Толстога. Чатырохтомнік. Чатырохтомнік, батка боска, бачыш? Спалілася, блін. А Толстога ўвогуле не трэба ведаць, што гэтых рускіх імперцаў. Так, так, ну, у праграме яны былі. Дык вось, я пра тое, што у нас дома было шмат кніжак, але ты слушна заўважыла пра дэфіцыт. І «Трох мушкецёраў» у мяне уласных не было. Я хадзіла ў бібліятэку, мяне там добра ведалі, і мяне пускалі ў тыя такія сцелажы пакапацца, куды не ўсіх пускалі. І там было поўнае сабранне твораў Дюма, і таму все гэтыя мушкецёры, Викон де Пражылоны, 100-500 гадоў спусця, гэта ўсё было прачытана, конечно, і мною, і маімі сяброўкамі. І шчыра скажу, мы нават косплеілі трохі вось гэтыя мушкецёрскія сюжэты. Хаця, конечно, не скажу, што дакладна па кнізе, бо ў той час было і кіно з этим Д'Артаньяном Баярскім і всеми эти 1000 чарцей і ўсім астатнім такім, то нічога не мае агульнага з мушкецёрамі, але мы косплеілі, і нас было 3 сяброўкі, і мы падзялілі паміж сабой жаночыя ролі. Вы былі міледі. Што за пытанне? Ну, конечно же, я же не могла быть этой прекрасной Констанцией, которая помирает там на первых сериях, но нет, мне еще шмат чаго трэба зрабіць у гэтым жыцці было. Вось, я была вот этой чудной миледи, и мы таемно, конечно, нікому не рассказываючы, хлопчыкаў з нашага класа таксама прызначылі на гэтыя важныя ролі, і так паміж сабой, калі там яны нешта робілі, такі, а, там Д'Артаньян сейчас пойдзе там уже до этой Констанции, ах, гвардейцы кардинала там нешта такое пуляюцца бульбаю на сельхазпрацах і гэтак далей. То бок, ну, гэты кавалак быў, але гэта не чыстая літаратура, гэта быў такі косплей, звязаны больш з тэлебачаннем. А кардыналам, напэўна, была якая-небудзь завуч па воспитательнай працы. Я гэта ўжо не помню, як бы нам да кардыналаў нам трэба было вось как-то сябе ўпісаць, все астатняе не важна. А вы ў каго былі закаханыя? У Атоса, Партоса, Араміса ці Д'Артаньяна? Ну, Атоса, конечно, таямніча, так, таямніча. Я думаю, што мы там усе траіх былі закаханыя ў таго, хто быў прызначаны Атосам, але, ну, як бы я мела на гэта права, бо я все-таки там, как бы тогда не кот начхаў. Ну, хаця Міледзі, яна і з Д'Артаньяном, у прынцыпе, ну, Міледзі, яна такая, ну, з усімі да, можа быць. Ну, да, да. Тэарэтычна мы там былі все очень такімі ракавымі жанчынамі, але ніхто пра гэта не ведаў, і мы нават адна адной не ўсё казалі, што думалі ў сваіх там думках, я думаю, так. У мяне з маёй чытацкай практыкай у дзяцінстве падлеткавым узросце было нейкае дваемыслие, нейкае двудум'е, таму што з аднаго боку была бераставіцкая бібліятэка, у якой былі вельмі дзіўныя погляды на дзіцячую літаратуру. Напрыклад, нас не пускалі ў раздзел дарослай літаратуры, і тыя кніжкі, якія праграмныя, трэба было, значыць, сказаць, а дайце, калі ласка, там штосьці «Трох мушкецёраў» нам сказала вучыцельніца літаратуры прачытаць. І вось яны адкульсьці прыносілі, але прайсціся паміж сцелажоў і абраць як бы нельга было, гэта было ў дарослай бібліятэцы. А ў дзяцей былі нейкія дзіўныя творы расійскіх пісьменнікаў і пісьменніц кшталту «Інтрыгі ў 8 Б».
Нейкія там дзіцячыя дэтэктывы пра тое, як 13гадовыя хлопчыкі і дзяўчынкі расследуюць там нешта, нейкія зборнікі пра катоў-ваіцелей. І я памятаю, што быў яшчэ Гарры Поттер, але Гарры Поттер быў у адзіным экземпляры, то бок вось кожнай кніжкі і серыі было па адной штучцы. І трэба было, значыць, за гэтым Гарры Поттерам станавіцца ўвогуле ў чаргу. Вы кажаце дэфіцыт. А потым у нейкі момант чамусьці дзецям дазволілі браць улетку дэтэктывы Дар'і Данцовай, божа даруй. Я не магу зразумець логіку гэтых бібліятэкарак, але яны рэальна дазволілі, і як бы у нас лета з сяброкамі праходзіла ў тым, што мы чыталі ўсе гэтыя, ведаеце, плёткі бабулю ў пад'езда. Гэта ж Данцова яна пра гэта, ў прынцыпе. Ты абсалютна не памятаеш сюжэт, але памятаеш усе гэтыя вясёлыя гісторыі. І з аднаго боку я чытала вось усё гэта, прычым гэта ж было як бы штосьці такое сацыяльна ухваляльнае, гэта ж у бібліятэцы стаяла не проста так. А з іншага боку я чытала тое, што было ў хаце, таго ж Вонегута я чытала. Я памятаю, у класе ў 6 прачытала жывёльную ферму, таму што бацька сказаў, што ёсць такі Оруэл, і вось яго трэба чытаць. І я памятаю, на свае 13 год мы з маці паехалі ў Гродна, як бы гродзенскія прывілеяваныя хлопчыкі і дзяўчынкі, ведаеце, што былі такія бераставіцкія хлопчыкі і дзяўчынкі, якія на дзень нараджэння маглі сабе дазволіць паехаць у Гродна. І мы паехалі, і маці мне набыла Дастаеўскага нейкую кніжку і Гоголя. Вось, дарэчы, заўважце посткаланіяльны момант, што набывалася это ўсё кніжкі такія, яны як бы гатычныя, але расійскіх класікаў. Хаця беларуская класіка таксама ў маім юнацтве была. Вось, як я сказала, як бы мне бацька на памяць чытаў «Новую зямлю», і, напэўна, недзе на падкурсах гэта адклалася. Першая кніжка, якая была як бы дарослая і напісаная па-беларуску, гэта ўвогуле была нон-фікшн, гэта былі таямніцы польскай гісторыі Арлова. Я ў 4 класе, калі мы прайшлі, гэта нават была не гісторыя, штосьці кшталту, агульны такі прадмет «Мая радзіма Беларусь», дзе каротенька пераказвалася ўся гісторыя Беларусі. Мы там вывучалі пра Рагнеду, пра ўсіх гэтых кірылаў тураўскіх. І я тады прачытала пасля гэтага таямніцы польскай гісторыі. Гэта было даволі складанае чытво, таму што гэта гістарычная кніжка па-беларуску, але я дала рады. Потым у маім жыцці недзе вось разам з Оруэлам і Гоголем з'явіўся Караткевіч. Канешне, як бы ты чытаеш «Дзікае паляванне», ты не вельмі разумееш некаторыя слоўцы, але ты разумееш агульны сюжэт, і ты ў захапленні, гэта ж яшчэ ўсё такая готыка. Гэта ж рэальна, гэта ж... Я не хачу параўноўваць з «Сабакай Баскервілю», таму што гэта занадта набіўшае аскоміну параўнання, але з якой-небудзь там, да той же Джейн Эйр ці Рэбеккай гэта можна параўнаць. Вось, і я памятаю, вельмі ў душу запаў «Шляхціц Завальня». Завальня ці Завальня? Па-рознаму, дарэчы, у нас казалі Завальня ў школе, калі мы гэта прайшлі ў школе. Зноў жа Дунін Марцінкевіч са сваёй пінскай шляхтай. І тут я зразумела, што я магла набрацца вось усёй гэтай беларушчыны умоўнай ці ад бацькоў, таму што вось быў там зборнік Караткевіча ў хаце. Я магла гэта прачытаць, і бацька мой казаў, што там Караткевіч топ. Ці я магла ў школе штосьці пачарпнуць. Вось я там даведалася пра Дуніна Марцінкевіча там, ці пра Коласа. А так, увогуле, менавіта беларускіх кніжак недзе набрацца, не было дзе, таму што выдавецтва Янушкевіча, яно толькі-толькі зараджалася, Логвінава неяк не прывозілі ў Бераставіцу. Дарэчы, а Янушкевіч-то Бераставіцкі мог бы это, што-небудзь прывесці. Які-небудзь прыдумаць заранёў, правда? Абсалютна, але як бы, яму было 8 год, калі яны з'ехалі з сям'ёй, там не паспеў хлопчык трошкі. Вось, і атрымліваецца, што беларускіх кніжак быў кот наплакаў. З дзіцячай літаратуры у мяне быў зборнік казак майго бацькі, яшчэ гэта быў зборнік, не зборнік казак майго бацькі, бацька мой не пісаў казак. Карацей, зборнік казак, які належаў яшчэ майму бацькі, то бок там 1970 нейкага там 3-го года выдання, «Каток залаты лабок» называлася гэтая кніжка, і вось там такія былі жывёльныя казкі, мне маці гэта чытала. Беларушчыны не было дзе набрацца, таму чыталі ўсю гэтую рускую класіку бясконца, усіх гэтых булгакавых і ўсіх гэтых, каго там яшчэ, Даўлатавых чамусьці. Вось мне вельмі падабаўся Даўлатаў, дарэчы. Даўлатаў класны, конечно. Канешне, як бы, што яшчэ будучыя журналісты чытаць, столькі Даўлатава. І яшчэ была ўсякая заходняя класіка, я угарала моцна па ўсякай ангельскай гэтычнай літаратуры, вось як я сказала, усе гэтыя Джейн Эйр, усе гэтыя Рэбеккі, але я не магу сказаць, што я моцна шмат чытала насамрэч. Вось я вам выдала ўсю сваю чытацкую бібліяграфію, ўсё, больш я не чытала. У мяне як бы французскую літаратуру я не чытала амаль увогуле. На мушкеторах так усё і скончылася.
З нямецкай літаратуры я толькі Фауста чытала і юнага Вертара, і ўсё, я не чытала Томаса Мана, гэтага вашага. Ну, хопіць уже Да. хваліцца, уже Всё. рассказала ўсіх класікаў, пералічыла. Мне Я- уже одно застаецца казаць, Вось. да, Дашечка, да, я ведаю, я пазнаю гэтыя імёны, которые ты называешь. Так, ну спадарыня Ірына, просто яно прыблізна так і працуе. Я яшчэ Ну і дзяўчынка так, з філфака, я прыблізна ведаю, хто там што дзе пісаў, тут Кафка, тут Ніцше, тут гэтае, тут се. А атрымліваецца, што я з гэтага чытала, ну, вось толькі тое, што мне было цікава. Чаму? Таму што мяне шалёна бракавала часу. Я з 7 класа была, значыць, алімпіядніцай па ангельскай мове, я была выдатніцай, я хадзіла ў мастацкую школу, туды-сюды. І ў мяне гэтыя моманты, калі можна было пазаліпаць з кніжкай, я яшчэ усякую эту літаратуру складаную тут чытала, толькі на канікулах. Не, вот я, значит, была гультаём і нічога Так, не рабіла. Я так. таксама была медалісткай, выдатніцай усе гады. Я вывучала дадаткова ангельскую са сваёй настаўніцай, которая выкладала. І ў мяне там куча было всякіх грамадскіх нагрузак і увогуле. І маляваць я хадзіла не ў мастацкую школу, а на пленэры з маёй сяброўкай, бо не было у нас мастацкай школы. І я скончыла музычную школу. Заметьте, пожалуйста, прошу запісаць, занесці протокол. Але, ну, слухай, ну я памятаю, што я чытала нават пад коўдрай з ліхтарыкам рэальна. Вот это я просто памятаю, што раніцай ты, конечно, встаць не можаш, і вочы ў цябе вось сходзяцца невядома дзе, але ну, не чытаць было нельга, это як не дыхаць, ну, правда. І у нас, наконт беларушчыны, у нас было шмат беларускіх кніжак, і все это мелі ж Навуменка, там хто там Караткевіч, яны былі ў падпісках, то бок это ўсё было прачытана ад першага тома там да апошняга. Ну, трохі можа менш паэзіі, бо паэзію не так не вельмі нам не ўпісвалася. У нас было шмат прыгодніцкай літаратуры, таксама па-беларуску. Вось там Янка Маур, гэта проста ж топ такі беларускі, дзіцячы. Вот яго мы таксама касплеілі, калі жылі ў вёсцы, і у мяне было 2 прыяцеля, мы з імі планавалі, як мы пабудуем плот, і хадзілі на рэчку ў разведку, там всякія бабровыя хаткі, все вот это вот, мы думали, как это мы там сейчас, куды доплывем. И мяне, дарэчы, брали в этот поход дзяўчынку, тому что я ведала ангельскую мову. Не ведаю, навошта ў наших беларускіх балотах была патрэбна ангельская мова, але яна мяне тады ў эту кампанію хлапечую пусціла. Спадарыня Ірына, прызнавайцеся, вы планавалі нелегальна эміграваць у Штаты. Напэўна, мы тады яшчэ не ведалі пра сігареты, нам было б бліжэй быць кантрабандыстамі і вазіць сігареты ў Польшу. Але тады такіх приколаў яшчэ не было. Вось. І што тычыцца сучаснага пакалення, то адна моя калежанка, которая зараз працуе выкладчыцай мовы ў школе, яна рассказывала такое, што праходзілі якраз палескіх Робінзонаў, которых мы ўжо ўзгадвалі. Ну і там жа ж па сюжэту, для тых, хто не чытаў раптам, альбо для мяне, каб я ўспомніла, што хлопчыкі патрапілі, аказаліся на выспе, на востраве, адсечаныя рэчкаю там ад цывілізацыі. І вось яны мусяць там неяк выжываць на гэтым неабітаемым востраве, там яны ядуць аер, карані такія салодзенькі, там нешта спяць у нейкіх там берлагах. Зайчыка там забілі. Ну, усялякае ў жыцці бывае, так, кушаць хочацца. Вось, і вось яна кажа, я расказваю дзецям, вось там мы расказваем, а дзеці такія дзівяцца, не, ну так яны што, не маглі па мабільніку да хаты пазваніць? І таму я думаю, што мы больш чыталі, што мы больш бачылі, мы маглі з гэтым суаднесціся вельмі блізка, вельмі цёпла, асабліва ну, дзеці такія вясковыя, там, альбо з невялікіх гарадоў. А ўжо калі зараз дзеці чытаюць, ну, то напэўна, ім трохі больш цяжка. Ну, я ўспамінаю, напрыклад, як я чытала, у нас же былі ўрокі і рускай літаратуры, і беларускай літаратуры. Вось я чытала, значыць, рускую літаратуру, і ўсе гэтыя Пушкіны, Талсты, усе астатнія, хаця яны жылі за 100-200 год да мяне, плюс-мінус я разумела, пра што яны кажуць. Не ўсё, але плюс-мінус. А праблема з беларускай літаратуры была якая? Вось тых же людзей на балоце, напрыклад, праходзілі, што там нейкія бясконцыя дыялектныя апісанні нейкіх сельскагаспадарчых прац, якіх увогуле зараз у прыродзе не існуе, ты не разумееш, што гэта такое, і ты, значыць, пра гэта мусіш чытаць і пераказваць. І у цябе ёсць адчуванне, што як бы літары-то знаёмыя, але ты як быццам на нейкай замежнай мове чытаеш незразумела што. І настаўніцы неяк, ну, не імкнуцца табе патлумачыць, а што ж яны там такое рабілі, і ў чым была гэтая важнасць, і там, я не ведаю, ну, можа быць, прапусціць неяк пра ўсе гэтыя сельскагаспадарчыя працы, там, перайсці ўжо да кахання. Ну, я не ведаю, што з гэтым рабіць. І таму рэальна беларускую мову
таго, ну, мае аднакласнікі, аднакласніцы збольшага ўвогуле не ўспрымалі. То бок, ну, я не разумею, пра што гэта, што вы ад мяне хочаце. Карацей, трэба дабавіць кахання ў беларускую літаратуру, тады гэта стане зразумелым, і мы заваюем увесь сусвет нашай культурай. Окей, будзем пісаць. Абсалютна, я памятаю, як зараз памятаю, 90-х Адам Глобус раптам вырашыў, што бракуе беларускай літаратуры такіх бульварных раманаў у мяккай вокладцы, і ён там пачаў пісаць штосьці такое там, ці то эратычныя раманы, ці то што. Я думаю, гэта было даволі файна, просто што Адама Глобуса своеасаблівыя погляды на жыццё, і не ўсе іх падзяляюць. Ну, Караткевіч жа таксама казаў калегам, пішыце дзюдзікі, ён меў на ўвазе дэтэктывы, бо гэта якраз тое, што патрэбна. Ну і узгадаем, як это не пры дзецях кажучы, што былі класікі, которые казалі, што калі на мове на беларускай загавораць нават вакзальныя прастытуткі, тады гэта значыцца, што мова будзе жыць. Вось. То бок трэба быць трошкі прасцейшымі, праўда, і размаўляць, пісаць кніжкі пра жыццё. Згодная. Наконт таго, што дзеці, можа быць, яшчэ не чытаюць, таму што яны ўвесь час у гэтых вашых тэлефонах. Ёсць такая праблема, спадарыня Ірына? Ну, гэта не праблема, гэта змена часу. Бачыш, час так хуткі такі стаў, і зараз нават жа ж вот гэтыя вот усе іхнія, не нашыя, іхнія тиктокі называюць жа хуткія медыа. То бок нават такі новы тэрмін з'явіўся, што ну, кніжка гэта яна патрабуе насамрэч часу і намаганняў. А зараз ёсць шмат новых, больш лёгкіх спосабаў атрымаць задавальненне. Па сутнасці, кніжка гэта ж задавальненне, так? І адна справа, калі трэба сабе сядзець і капаць, а іншая справа, калі ты толькі это свайпіш, і ў цябе тут кожную секунду новыя штукі з'яўляюцца. Ну, і новыя уколы дафаміну. Я памятаю свае школьныя гады, вось калі параўнаць нас, чаму ж вы чыталі, а я не. Я памятаю, што я не столькі не мела нават часу на гэта, колькі я напрыканцы дня не мела сіл. І ў мяне была альтэрнатыва, сапраўды ўжо там такі сабе інтэрнэт з'яўляўся, што можна было пасядзець у кантакціку, пачытаць нейкія прышпілы, і я абірала гэта, таму што я нават калі намагалася пачаць чытаць таго ж Дастаеўскага, ну не будзеце вы напрыканцы працоўнага дня, калі вы стаміліся, калі у вас было вельмі шмат рознай інфармацыі, сядзець і чытаць Дастаеўскага. Ну хто гэта будзе рабіць? Ну я-то буду, я просто ў ложак іду з кніжкаю. Я вось, ну можа не з Дастаеўскім дакладна, але з кніжкай у мяне заўсёды ёсць кніжка, которая чытаецца перад сном там гадзінку-паўтары, паўгадзінкі, як ужо сіл хапае, але гэта кніжка, которая заўсёды ляжыць у мяне пры ложку. То бок ёсць кніжка, которая ляжыць там на кухні, ёсць кніжка, которая ляжыць у сумцы ці ў заплечніку, і паралельна чытаецца 2-3 кніжкі нават і зараз. Ну але зараз яшчэ з'явілася такая штука, як аўдыокнігі, і таму у мяне ёсць кніжкі, которые я слухаю па дарозе там на працу, па справах і гэтак далей, бо стараюся хадзіць пеша. Вось я таксама люблю аўдыокніжкі, гэта такія падкасты здаровага чалавека, але не ўсім пасуе такі спосаб спажывання. Зноў жа, мне падаецца, гэта рэальна больш пра тое, што ў нас шмат у каго з нас мозг перазагружаны менавіта гэтым аб'ёмам інфармацыі, і ўжо кніжкі туды не ўціскаюцца, па-першае, па-другое, калі ёсць гэтыя 20 хвілін да 100, я такая, тик-ток. Няма ў мяне зараз часу канцэнтравацца на нечых гэтых вашых цяжкіх кніжках. Не, у мяне тик-ток, телеграм, фейсбук, аналітыка, вось гэта тое, з чаго я пачынаю дзень. То бок я прачынаюся там а 5, 6, 7 без будильніка я пачынаюся, і да будильніка до 7. Вот это час, калі я магу надафамініцца. Вось тады у мяне там всялякія тик-токі, телеграмы, навіны, карціну дня трэба так сфарміраваць трошки на раніцу. Вось. А вечарам это мой час асабісты. Я вечарам не соображаю, таму мне трэба ўжо штосьці, што мяне пагладзіць, парадуе так спакойна, даць запаволіцца і вот сцячы так павольненька ў сон. Мне падаецца, яшчэ бракуе канцэнтрацыі, таму што калі ўзяць які-небудзь раман, яго каб прачытаць ад коркі да коркі, трэба там дзень, 2 вольнага часу. Таму, дарэчы, я люблю чытаць у нейкіх там адпачынках, якія ў мяне раптам здараюцца, таму што можна сесть і цэлы дзень чытаць. А тут атрымліваецца такое разбітае спажыванне, што ты не можаш цалкам штосьці праглынуць, ты як бы тут паўглавы прачытала, на заўтра паўглавы прачытала, і ў цябе не складаецца гэта агульная карціна, хочацца нейкай завершанасці. Вось тик-ток дае гэтую завершанасць. Ну, бачыш, гэта у мяне паралелі з ежай. І то бок вось зараз для мяне вельмі важна ставіцца да ежы
так усвядомлена і, допустим, не перакусваць. То бок вось ёсць 3 прыёма ежы, паміж імі павінны быць чыстыя прамежкі. І вось я так з інфармацыяй спрабую. То бок я, калі разумею, што я выдзяляю сабе на нейкія адпачынкі ад працы там 2 гадзіны, то хай гэта лёш будзе 2 гадзіны на кніжку, чым 2 гадзіны скакання па тиктоку. Ну, гэта пытанне выбару, гэта пытанне вось такое, як ты хочаш сплыць па гэтай хвалі лёгенькай, ці все-таки павярнуцца ў той бок, што можа больш... Я не ведаю, не карысна, прыемна. Ну, карацей, можа, гэта больш звыклы спосаб. Ну, магчыма, так, вось для мяне гэта такі звыклы спосаб, который адносіць мяне ў тую спакойную пару, калі можна было пачытаць, супакоіцца, вось, неяк адчуць нешта, нейкія пачуцці невядомыя. Можа, таму мне з кніжкамі вельмі камфортна, і я не гатова ад іх адмовіцца. Ну, плюс кніжак у тым, што гэта пэўны эскапізм, у тым сэнсе, што ты паглыбляешся вось у гэты сюжэт, і свет навокал ён прастае існаваць. Калі ты сядзіш у тых жа тиктоках, у цябе, ну, па-першае, можа быць вельмі шмат нейкай трывожнай інфармацыі, якія моцныя эмоцыі выклікаюць, па-першае. Па-другое, у цябе яшчэ ўсплываюць паведамленні бясконцыя тваіх сяброў-сябровак, якія табе чарговыя навіны страшныя скідваюць. І ты такая, боже ж ты мой, на халеру я жыву ў гэтым свеце. І я, дарэчы, прыдумала для сябе лайфхак, як усё ж такі чытаць кніжкі, калі вельмі не падабаецца, траціць столькі часу на нейкую эту адну кніжку. Я недавно прачытала зборнік прац Вацлава Ластоўскага, зборнік мовазнаўчых прац. А ў чым прышпіл? А ў тым, што гэта зборнік прац. І там, значыць, гэтыя працы, там 3 странічкі, 6 старонак, і ў выніку ты як бы чытаеш паўвечары, але ў цябе ёсць вось заўсёды гэта дофамінавае задавальненне, што старонку прачытала, яшчэ цэлую працу прачытала, і ўжо можна пераварыць. І мне падаецца, што нам, людзям, якія звыклі да гэтага хуткага дофаміну, трэба сябе неяк гэта штучна падзяляць на нейкія кавалкі, кшталту, я сёння маладзец, я прачытала, канешне. А я калі чытаю кніжку папяровую, то я такая гляжу, колькі яшчэ засталось, і такая, я ўжо зараз засну, а ў мяне яшчэ вось столькі яшчэ застанецца на потым, і з такім клас. Скажыце, спадарня Ірына, ці трэба дзяцей прывучаць да чытання? Ну, бачыш, так агульна не адкажаш, бо дзеці бываюць розныя, і мэты ў іх у жыцці розныя, і стыль жыцця розны, і ўсё ўвогуле рознае. Але я так думаю, што многія дзеці все-таки будуць чытаць. І мне здаецца, што чытаць дзецям варта, кніжкі гэта прыгожа, кніжкі гэта... я не хочу, каб дзеці хорошыя гулялі толькі ў тэлефоны. Ну, вось реально кніжка патрэбна, я так думаю, для дзіцячага развіцця. Ну, это тактыльнасць, это нейкія зрокавыя штукі. І ўвогуле, калі адключаць свет, ці сядзе акумулятар, чым вы будзеце дзяцей забаўляць? Ну, ёлкі-палкі. А як вы будзеце чытаць без свету, спадарня Ірына? Я умею чытаць, нават літар не ведаючы. Я ўжо расказвала. Я сяду, буду гартаць старонкі, паказваць карцінкі і прыдумляць свае казкі. Усё, а мы уже ведаем, якія ў спадарні Ірыны планы на пенсію. Какую пенсію? Яку не аплачваем у вашым выпадку, спадарня Ірына. Про пенсію мы паговорым асобным выпуску падкаста. Так, я не ведаю, ці варта ўвогуле дзецям казаць, давай, ідзі, там, чытай кніжку, ці сваім прымерам штосьці паказваць. Ну, як бы, а навошта, у прынцыпе, яны гэту ўсю інфармацыю атрымаюць са сваіх тиктокаў. Кніжкі гэта не інфармацыя, кніжкі гэта задавальненне. Ну, і задавальненне там жа. Кніжкі гэта глыбіня думкі. Мы ж там павінны іх нейкія нейронныя сувязі розныя утвараць у галаве, каб яны ўмелі не толькі свайпаць, а яшчэ і думаць, і для нас будучыню некую спраектаваць, зрабіць. Ну, тады атрымліваецца, што до 18 год можна пачытаць, а далей ужо як бы і не патрэбна, што там уже ўсе нейронныя сувязі пабудаваліся, і ўсё, і ўперад. Ну, па-першае, яны будуюцца ўвесь век, пакуль чалавек жыве. Але давай я з тобой пахаджуся так, ну, як такая хітрая сталая жанчына, скажу, так. Окей, давай хай яны до 18 пачытаюць. І я дакладна ведаю, што калі чалавек чытае до 18, то потым ты ў яго кніжку проста не забярэш жыцця. Я чалавек, якая чытала до 18,
перыядычна, і зараз я таксама перыядычна штосьці чытаю, але я вельмі люблю чытаць на бальнічных, калі а ў мяне няма сіл больш ні на што, я ўтапаю ў саплях і чытаю, значыць, свае бесканечныя гэтыя кніжкі пра юнгіянскую псіхалогію і штосьці такое. Окей, але ж от глядзі, памятаеш, ты казала, што вы глядзелі тэлевізар і там што-то там яшчэ каналы нейкія, да, эту сатэлітарку, і вось дзе сёння тое, а кніжкі як жылі, так і жывуць. Таму хай сабе пагуляюць дзеці ў TikTok, ну, сидя некуда это ТикТок. Ну, все такое сыходзіць, а книжки застаются. Ну, все, в Беларуси забаронить ТикТок, их заживем, правда, спадар? О, а мы уже будем уметь книжки читать с детьми, правда? Правда, вот что будем жить. их сам выдать и выдавать, и перакидывать за мяжу с допомогой зуброў у пушчы. А пакуль мы яшчэ не выхавалі зуброў? Статкі зуброў-кантрабандыстаў, мы запрашаем нашу экспертку паразмаўляць пра тое, ці чытаюць увогуле сучасныя дзеці і ці можна іх да гэтых самых кніжак прыладзіць. Да, і ці ўратуюць кніжкі свет. Вельмі цікава. На 7-м выпуску подкаста монтажёр нашага сэрца спадар Петя урэшце сказаў мне, што той ракурс, у якім я сябе здымала, мне не пасуе і ўвогуле нікому не пасуе і трэба змяніць ракурс, і ўрэшце я яго змяніла. А прыкід я не змяніла, таму што няма ў мяне грошай на новыя шмоткі. Калі хочаце мне заданаціць на новую кашульку і на штатыў для тэлефона, то я вам напишу нумар карткі. А сёння я запрасіла спадарню Александру Гушчу, якая прыдумала ініцыятыву «Жывітэка» раптам. А ўвогуле яна бібліятэкарка па адукацыі, а яшчэ яна працуе з дзецьмі, а яшчэ яна зараз будзе адказваць за тое, чаму дзеці не чытаюць, і ці насамрэч яны чытаюць. І, карацей кажучы, добры дзень, спадарня Александра. Добрый дзень, Дар'я. Як я рада вас бачыць. Дзякую. У мяне да цябе такое пытанне. Я сама ў падкасці згадала, што калі я там хадзіла ў дзіцячую бібліятэку, то там можна было знайсці нейкія кніжкі, якія не выклікалі ў мяне шмат цікавасці, а месцамі выклікалі пачуццё глыбокага крынжу. А скажы, калі ласка, ты ж таксама працавала ў бібліятэцы і працавала з дзеткамі. Што там у сучасных беларускіх бібліятэках можна знайсці добрага і файнага і чаго бракуе? Гэта асобная тэма, і на яе я магу бясконца размаўляць, таму што бракуе ў першую чаргу бюджэту на новыя і класныя выданні, таму што дзеці прыходзяць у бібліятэку і без прымусу, але калі яны просяць коміксы, а іх няма гэтых коміксаў, таму што ў першую чаргу што трэба зрабіць? Трэба купіць тое, што табе даслалі зверху. Даслалі, значыць, шматтомнік прац, там не ведаю каго, хто давно памёр. Дзякуй Богу, што не Леніна, так? Або некія яшчэ рэчы, і збольшага гэта ёсць беларускія кніжкі па-беларуску, але гэта па-расейску, і гэта які-небудзь, як зараз, як там і на гэтую кніжку клічуць, геноцид беларускага народа. Кіраўнік следчага камітэту. І гэтую кніжку, значыць, давай пхаць паўсюль, так? Дзеці не будуць гэта чытаць, і дзеці зараз не такія, не ведаю, не прагрэсіўныя, яны палезуць у інтэрнэт, яны табе ўсё знойдуць. Розныя ёсць запыты. Адныя дзеці чытаюць выключна казкі, другія дзеці толькі карцінкі любяць, ці яшчэ штосьці. Але самае галоўнае гэта чуць патрэбы і вось знаходзіць гэтыя кніжкі. І ёсць класныя дырэктаркі, якія працуюць і якія намагаюцца разнастаніць свой фонд. Але самае галоўнае гэта, каб не было ніколі прымусу, што вось ідзі, бяры кніжкі, якія задалі табе ў школе, а часцей за ўсё гэта вось пра ралю, пра цяжкую долю і нічога болей. А гэта не так. Беларуская літаратура, яна сапраўды цікавая і глыбінная. Слухай, калі браць зусім малых дзяцей, якія яшчэ ў школу не ходзяць, то як бы у сучасных бацькоў іх жа няма шмат часу сядзець, чытаць кніжкі, у нас такі час, усе занятыя, усе працуюць, прасцей дзіцёнку даць там тэлефон ці штосьці, і як бы дзіцёнак сам сабе заняты і нікога не турбуе. У наш час гэта былі мульцікі. Вы скажы, калі ласка, каб дзеці пачалі чытаць тыя кніжкі, пачалі любіць кніжкі з ранняга ўзросту. Ёсць нейкія парады для бацькоў? Ну, парады для бацькоў у першую чаргу задайце сабе пытанне, а вы для чаго завялі сабе дзяцей? Каб даваць ім тэлефон? Каб што? То бок, калі вы хочаце, каб гэты новы чалавек у вашай сям'і, это вашае дзіцё, каб ён быў з вамі і каб ён вырас, або яна,
і у вас былі блізкія адносіны, то вы мусіце мець некія такія важныя формы, традыцыі, так, у вашым сямейным жыцці, дзе вы якасна разам праводзіце час. Ну, знайдзіце вы тую гадзіну перад сном, каб класна разам пачытаць кніжку, некую калыханку паспяваць, па ралях гэта ўсё разбіць. Я ведаю такія сем'і, дзе вось ёсць гэтая важнасць разам пайсці ў тэатр, разам пайсці пагуляць, без тэлефонаў, таму што гэтыя гаджеты, яны паўсюль. І ўжо да халеры такіх ёсць шмат ёсць даказаных такіх даследаванняў, дзе, ну, да 3 гадоў як мінімум нельга паказваць гаджеты, таму што гэта негатыўна ўплывае на эмацыйны стан дзіцяці. Чытайце кніжак колькі хочаце. Там некія мульцікі могуць быць там да 15 хвілін у дзень, але я са сваёй практыкі вельмі вялікую колькасць дзяцей бачыла і чужых, што вось ведаеш, всё, гэта гістэрыкі, гэта маніпуляцыі, і як бы бацькі пачынаюць выводзіцца з сябе, што колькі можна, я не магу сам пасядзець у сваім тэлефоне. Карацей кажучы, атрымліваецца, што чытанне гэта адна з методык праводзіць з дзецьмі неяк супольны час і самім не сядзець у тых тэлефонах. А скажы мне, калі ласка, Саша, а вось акрамя таго, што гэта такая файная традыцыя, калі мы такі адлучаемся ад усяго свету і праводзім час з дзіцёнкамі, чытаем разам кніжкі, вось ты бачыш яшчэ нейкую карысць у тым, каб дзеці штосьці чыталі? Таму што, напрыклад, спадар Пеця наш кажа, што яго ў дзяцінстве не прывучылі чытаць, і неяк ён не асабліва тыя кніжкі чытае, вось, і халера яго не ўзяла. Як думаеш, для чаго гэта карысна? Па-любому будуць нейкія сітуацыі ў жыцці, калі трэба будзе хоць мінімум нейкі small talk завязаць. І пра што ты будзеш размаўляць з чалавекам, калі як бы у цябе пустэча. Таму дзесьці там мастацкая літаратура, яна дапамагае цябе сфармуляваць як асобу, і каб твае словы яны не плылі бясконцым нейкім потокам незразумелым, так? Ёсць нават паняцце такой поток. Уліс, напрыклад, так, напісалі. Але нельга сказаць, што тыпу чытай, бо трэба, бо ты будзеш разумнейшым. Не, але гэта важны скіл, які будзе і далей яшчэ больш важным, тому што ты можаш дачытаць да канца. Не ўсе могуць дачытаць да канца нават 10 сторонак. Тыпу ўсё пачынаецца, вось тут там паведамленне, а хтосьці напісаў, хтосьці патэлефанаваў, ўсё. Я збілася, ці збіўся, я не чытаю, ўсё, я адклаў. Не, да канца давесці справу адну, а не 10 штук іх рабіць. Дачытаць, так, адрэфлексаваць, праверыць дадзеную. Таму што там недавно вось была такая штука, калі это было ў чацвер, все напісалі: памёр прынц Чарльз. Все такія: якая жесть. Потым пішуць: не, ён не памёр. Вось, то бок важна дачытаць до конца, зразумець, што праверыць крыніцу, можа, это быў рофл, ці яшчэ штосьці. Часта так бывае. Карацей, захоўвайце спакой і чытайце кніжкі. Калі ў вас ёсць на тое жаданне, гэта дарэмным не будзе. Дзякуй яшчэ раз, спадарня Александра, што сёння была са мной. Можа, яшчэ штосьці хочаш сказаць да развітання? Давайце чытаць сваім дзеткам і не думайце, што ёсць нейкі пэўны ўзрост, потому што бывае рознае. Калі дзяцей зачапіла некая тэма, у мяне вось з практыкі з бібліятэкі ў Берасці была такая рэальна 2 выпадкі, калі дзеці гадоў да 10 паглядзелі з бацькамі серыял ад HBO «Чарнобыль» і прыйшлі, тыпу, дайце мне ўсё, што ёсць пра Чарнобыль. То бок, будьце болей блізкімі са сваімі дзеткамі. Проста чытайце разам і памятайце, што з прымусам нічога добрага не будзе. Давайце магчымасць спазнаваць гэты свет праз розныя крыніцы. Кніжка адна з такіх крыніц. Супер, дзякуй шчыра, спадарня Александра, а вам, шановныя гледачы, глядачкі, дзякуй за тое, што былі з намі. Калі ласка, стаўце лайкі і ўсё астатняе, што можаце паставіць, падпісвайцеся на гэты падкаст, і хутка мы з вамі пачуемся і пабачымся.